Добрай раніцы, сябры, вы на канале Відзіку, мікрафона Рудзі, і значыць час для гульнявых навін. Сёння ў відэа анонс новай часткі Assassin's Creed з цёмнаскурым самураем скалануў інтэрнэт. Заблакаваная амаль па ўсёй планеце Ghost of Tsushima б'е рэкорды. А кароль Малпаў зноў нагадвае пра сябе. Усё гэта і рэлізы бягучага тыдня ў нашым выпуску. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Безумоўна, навінным хітом тыдня стаў кінематаграфічны трэйлер новага Assassin's Creed Shadows пра сярэднявечную Японію. Мужчынскі персанаж Ясуке заснаваны на рэальным афрыканскім самураі, які прыбыў у Японію ў 1579 годзе. А жаночая галоўная гераіня Наоэ створана Ubisoft самастойна без аглядкі на пэўную гістарычную асобу. Трэйлер быў адмоўна сустрэты гледачамі і атрымаў пераважную колькасць дызлайкаў. Сярод асноўнай крытыкі можна азначыць некалькі рэчаў. Па-першае, гэта чарнаскуры самурай Ясуке ў якасці аднаго з пратаганістаў. Некаторыя карыстальнікі настойваюць на тым, што рэальная гістарычная асоба, на якой заснаваны герой, не быў сапраўдным самураем. Акрамя таго, сам персанаж прыкметна вылучаецца на фоне мясцовага насельніцтва, таму роля асасіна ў цемры яму не моцна падыходзіць. Другая частка каментатараў выказала шкадаванне, што ў японскай Assassin's Creed, якую яны даўно ўсе прасілі і даўно чакалі, ім не даюць гуляць за японца-самурая. Іншая частка каментатараў абвінаваціла незадавольных у расізме. Асобныя карыстальнікі паказалі на стэрэатыпнае размеркаванне геймплейных роляў паміж жаночым і мужчынскім персанажамі. Мужчына – тыповая грубая моц, жанчына – стэлс. Ну а хтосьці зноў раскрытыкаваў Ubisoft, якая просіць аформіць папярэдні заказ на гульню пасля аднаго сінематыка, без паказу геймплея. Магчымасць пераключацца паміж абодвумі персанажамі нагадае фанатам часы Assassin's Creed Syndicate. І самурай, і наймітка змагаюцца па розныя бакі барыкад, але знаходзяць агульную мову і дзейнічаюць разам. Персанажы будуць адрознівацца не толькі перад гісторыямі і вонкавым выглядам, але і геймплейнымі асаблівасцямі. Наоэ аддае перавагу утойнасці і вельмі спрытная. Гэта дапамагае пазбягаць лішніх сутычак і вадзіць ворагаў за нос. А Ясука спадзяецца на сваю магутнасць і смяротную дакладнасць. Да таго ж герой больш за сваіх сярэднестатыстычных ворагаў. Асаблівую ўвагу распрацоўшчыкі надалі адкрытаму свету. Падзеі адбываюцца ў феадальнай Японіі, што адаб'ецца на антуражы і мясцовых прыгажосцях. Па ходзе гісторыі будзе змяняцца і пара года, што паўплывае на геймплейныя магчымасці. Напрыклад, падчас дажджу сапернікі будуць хавацца ў будынках, а ўлетку свет прапануе знач больш расліннасці, у якой можна тоіцца ад ворагаў. Многія аб'екты атрымаецца зламаць або разрэзаць, што надае відовішчнасці бітвам. Кошты, дарэчы, ўжо не здзіўляюць сваёй прагнасцю. Стандартнае выданне $70. Gold Edition, сезонны пропуск і ранні доступ на 3 дні за папярэдні заказ $110. Ultimate Edition, сезонны пропуск, ранні доступ, 5 ачкоў навыкаў, касметычныя наборы, эксклюзіўны фільтр для фотарэжыму $130. Рыхтуецца таксама калекцыйнае выданне за $280. Гульцы Assassin's Creed Shadows з першага дня рэліза атрымаюць доступ не да ўсіх місій. Ubisoft заблакавала адну з іх ва ўзнагародах сезоннага пропуску, а другую зрабіла бонусам папярэдняга заказу. Яны пакуль не расказалі, у чым будуць заключацца заблакаваныя місіі. Бонус папярэдняга заказа атрымаў назву Thrown to the Dogs, і на яго арце намалявана галоўная гераіня Наоэ з сабакам. Блакаванне шэрагу місій нагадвае аб выпадку са Star Wars Outlaws. У гэтай гульні Ubisoft місія пра Джабу Хата даступна толькі праз сезонны пропуск. Расчляненне гатовай гульні на кавалкі і продаж яе па частках – класічны прыём, ад якога, думаю, ніхто, акрамя менеджераў Ubisoft, не ў захапленні. Таксама аўтары вырашылі растлумачыць сітуацыю з патрабаваннем пастаяннага падключэння да сеткі, якой нібыта будзе ў гульні, інфармацыя пра тое з'явілася ў СМІ. Па словах распрацоўшчыкаў, інэт спатрэбіцца толькі пры ўсталёўцы новага баевіка, а далей карыстальнікі змогуць праходзіць адзіночную кампанію без падлучэння. Рэліз Assassin's Creed Shadows адбудзецца 15 лістапада. Ролевы баевік выйдзе на ПК, PlayStation 5 і Xbox. Таксама навінка з'явіцца ў сервісе Amazon Luna, а падпісчыкі Ubisoft Plus змогуць пачаць гуляць на 3 дні раней.
16 мая на ПК у Steam і Epic Games Store адбыўся рэліз Ghost of Tsushima, ролевага экшена, які выйшаў у 2020 годзе на PlayStation 4. У гонар гэтага Sony показала свежы трэйлер, у якім можна ўбачыць кадры з заставак і гульнявы працэс. У роліку не абышлося без водгукаў журналістаў, яны называюць гульню кінематаграфічным шэдэўрам і цудоўнай прыгодай. Да камп'ютараў дабралося выданне Director's Cut, куды ўваходзіць і сюжэтны дадатак. Гульня ўжо стала другім самым паспяховым рэлізам PlayStation у Steam. Яе пікавы онлайн на панядзелак дасягнуў адзнакі 77 000 гульцоў адначасова, што вышэй, чым у God of War. Першае месца ў топе займае Helldivers 2, якая надоўга замацавала за сабой лідарскую пазіцыю. Ghost of Tsushima магла набраць і болей, але камп'ютарны порт стаў першай гульнёй Sony, якая выкарыстоўвае унутрагульнявы аверлей PlayStation і патрабуе прывязкі да PSN для кааператыўнага рэжыму. Праз гэта экшен прыбралі з продажу ў амаль 200 краінах, а пакупнікам папярэдняга заказу вярнулі грошы. Таксама свежым ролікам у гонар рэлізу падзялілася кампанія Nvidia. Яна паказала, як Ghost of Tsushima працуе з трасіроўкай прамянёў і ўключанай тэхналогіі DLSS. Частота кадраў прыкметна павялічваецца, а якасці карцінкі не губляе ў дэталях ад выкарыстання апскейлера. Афіцыйна распрацоўшчыкі Sucker Punch не паведамлялі аб сваіх планах, але вядомы інсайдер і журналіст нядаўна нагадаў, што ў вытворчасці знаходзіцца сіквел Ghost of Tsushima. Першая частка заслужыла высокія адзнакі крытыкаў і пахвалу гульцоў, таму стварэнне працягу сапраўды выглядае мэтазгодным. ПК-версія самурайскага экшена недаступна ў Беларусі. У Польшчы жа каштуе 259 злотых. Працягвае ўсходнеазіяцкую тэматыку новы трэйлер чаканай мною гульні Black Myth: Wukong. На шляху цара Малпаў устануць небяспечныя спрытныя істоты, аднак пратаганісты яго верны Кейз могуць даць ворагам адпор. У роліку абраны ваюе як з паўзучымі, так і з лятаючымі стварэннямі. Супраць натоўпу у галоўнага героя таксама ёсць прыёмы. Напрыклад, ён уторквае кій у зямлю і раскручваецца на ім, наносячы град удараў усім навокал. Герой валодае магіяй, таксама мяркуючы па футажах, цар Малпаў зможа мяняць касцюмы. Абруч, які пратаганіст паднімае з зямлі бліжэй да канца відэа, можа быць тым самым, што манах Сюаньцзань, асноўны герой падарожжа на захад класічнага кітайскага рамана, выкарыстаў для перавыхавання вясёлага цара Малпаў. Ён сціскаўся, калі той у чарговы раз бедакурыў. Нагадаю, што Black Myth: Wukong уяўляе сабой ролевы экшен, заснаваны на гэтым рамане. Разам з абраным геймеры адправяцца ў прыгоду, поўную выпрабаванняў і цудаў, а таксама развеюць заслону таямніцы слаўнай легенды з мінулага. Рэліз Black Myth: Wukong запланаваны на 20 жніўня для ПК, PlayStation 5 і Xbox. Адбыўся рэліз Man of War 2 ваеннай стратэгіі, якая працягне спадчыну культавай у тыле ворага. У гонар гэтага гульня атрымала трэйлер, дзе можна ўбачыць зрэжысіраваныя кадры на рухавіку, у тым ліку з гульнявога працэсу з мноствам салдат і тэхнікі. Аднак першы прыём Man of War 2 з боку крытыкаў аказаўся даволі ўмераным. Стратэгія атрымала ў сярэднім каля 75 балаў на агрэгатарах. Пытанні ў першую чаргу датычацца тэхнічнага стану і інтэрфейсу. Стваральнікі стратэгіі адгукнуліся і распавялі аб выхадзе першага патча. Ён правіць шэраг памылак, паскарае падлучэнне да сервераў і ўносіць некаторыя паляпшэння дызайну, анімацыі і візуальных эфектаў. Што да плюсаў, дык журналісты сышліся ў меркаванні, распрацоўшчыкі забяспечылі вялікую колькасць кантэнту. У адным з выданняў ацанілі спрошчаны геймплэй, які не робіць Man of War 2 казуальнай гульнёй. А іншы аўтар пахваліў шырокую тактычную прастору і новыя унікальныя рэжымы, а нехта зусім палічыў, што навінка мае права звацца адной з найлепшых стратэгічных гульняў гэтага года. Нагадаем, што рэліз Man of War 2 неаднаразова пераносілі, прыслухоўваючыся да водгукаў гульцоў. На старце стратэгія прапануе 3 сюжэтныя кампаніі, якія можна прайсці ў адзіночку ці з сябрамі. У Беларусі гульню можна набыць за $20,5, Польшча 197 злотых.
Італьянская студыя Yama Games ужо не першы раз пераносіць дату рэліза сваёй хардкорнай ролевай гульні Enotre The Last Song. Гульню хацелі выпусціць на асноўных платформах 21 чэрвеня, але праз рэліз дадатку Shadow of the R3 да Elden Ring прэм'ера пераехала аж на 21 жніўня. А цяпер яна аддалілася яшчэ раз ад прыхільнікаў баевікоў у стылі Dark Souls. Распрацоўшчыкі абвясцілі, што новай датай рэліза прызначана 19 верасня. Аб прычынах пераносу нічога не паведамілі, але гульцам паабяцалі хуткае знаёмства з гульнёй. З 22 мая ў Steam з'явіцца бясплатная дэма-версія, якая дазволіць вывучаць свет Enotre The Last Song на працягу 8 гадзін. Яна адправіць нас у Квінту, горад акцёраў, і пазнаёміць з перакручанай вечнай гульнёй Канавача, заснаванай на італьянскім фальклоры. Нам дастанецца персанаж Маскі Перамен, адзіны жыхар, вольны ад навязанай ролі і здольны вывесці мір застою, перамогшы аўтараў. У дэмаверсіі будуць прадстаўлены 4 класы зброі з мноствам унікальных відаў і 6 унікальных масак, якія задаюць стыль гульні і пасіўнай здольнасці. Мы зможам абраць больш за 20 заклёнаў, дапоўніўшы іх 30 перкамі. У рэлізнай версіі магчымасцяў наладаў персанажа будзе нашмат больш. Яшчэ адзін перанос, пра які мы пагаварылі ў мінулым выпуску. Распрацоўшчыкі з Evil Empire, як і абяцалі, абвясцілі новую дату выхаду The Roach Prince of Persia у раннім доступе. Згуляць у рагалік атрымаецца ўжо 27 мая, калі той з'явіцца ў Steam. Разам з гэтым аўтары прапанавалі зірнуць на геймплей у свежым трэйлеры. У ім можна ўбачыць, што прынц Персіі будзе падарожнічаць па маляўнічых лакацыях, паляпшаць рыштунак, распраўляцца з ворагамі і абыходзіць смяротныя пасткі. Прычым The Roach Прынца Персіі не будзе капіркай мінулага хіта распрацоўшчыкаў рагаліка Dead Cells. Нагадаем, што першапачаткова гульня павінна была выйсці ў раннім доступе 14 числа, аднак планам распрацоўшчыкаў перашкодзіў нечаканы рэліз Hades 2. Гульня будзе даступна таксама і ў Беларусі, праўда, пакуль без коштаў. Калісьці аўтар Instruments of Destruction быў дызайнерам серыі Red Faction, якая славіцца сваёй разбуральнасцю. Цяпер ён нарэшце выцягнуў свой праект з ранняга доступу ў рэліз. Структура геймплея ланцужок місій, дзе вы павінны ўзяць транспарт і як мага больш эфектыўна разнесці ўвесь узровень. У асноўнай кампаніі даюць прадусталяваныя машыны, лятаючы бульдозер, танк з ракетамі, арнітоптер і гэтак далей. А ў эпілогу вы можаце збіраць уласныя вар'яцтвы. Акрамя кампаніі таксама ёсць пясочніца і майстэрня з тым, дзе карыстальнікі дзеляцца сваімі відамі транспарту. Яна знаходзілася ў раннім доступе з сакавіка 2022. Сярод асаблівасцяў версіі 1.0 скончаная сюжэтная кампанія, каля 50 асноўных і 25 дадатковых місій з 2 персанажамі і некалькі новых графічных асаблівасцяў з рознымі аптымізацыямі. Instruments of Destruction даступна ў Беларусі за $10,5, Польшча 72 злотых. Пяройдзем да рэлізаў бягучага тыдня. Ужо сёння ў аўторак выходзіць чаканая прыхільнікамі Hellblade 2 пра прыгоды Сенуа. Прычым гульню выпусцяць адразу ж у Xbox Game Pass, дзе ў доступе знаходзіцца і першая частка, з якой можна азнаёміцца. Мяркуючы па трэйлерах, распрацоўшчыкі актыўна выкарыстоўваюць апошнія графічныя тэхналогіі, каб перадаць увесь жах і вар'яцтва свету, які атачае гераіню. Чакаем, што працяг змрочных прыгод будзе больш жорсткім і крывавым, але дазволіць лепш раскрыць характар і ўнутраных дэманаў Сенуа. Таксама, хутчэй за ўсё, у сіквеле распрацоўшчык падніме новыя важныя пытанні, а Меліна Юргенс зноў уразіць нас сваёй акцёрскай грой. Беларусь $23, Польшча 219 злотых. Танней, канешне, набыць геймпас. У ролевай стратэгіі Crown Wars The Black Prince гульцам трэба будзе ўзначаліць войска і кіраваць уласным фамільным замкам. Тут геймеры павінны займацца будаўніцтвам і стварэннем войска, а таксама вызначэннем ваенных мэт, каб знайсці і знішчыць крыніцу зла, якая пагражае свету. І ўсё гэта ў часы 100гадовай вайны паміж Англіяй і Францыяй, якая спараджае маштабную міжусобіцу. Чакаем 23 мая ў чацвер на асноўных платформах. Беларусь $30, Польшча 185 злотых.
Дзякуй за ўвагу. Не забывайте націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Подписывайтесь на канал Відзік, праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсорам з Патрэона і YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч.